гуляла. А я заўсёды ўсё па правілах раблю. Ага, толькі калі гуляеш, да ўсе правілы забываешся. Гэта ты ніякіх правілаў не прызнаеш, а хочаш толькі пераможцам быць. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ты, Яночка, Я просто пераможца, вось і ўсё. Не, Яночка, ніколі не буду больш з тобой гуляць. Я так само. Дзіва дзіўна. Сябры, вы мяне бачыце? А чаму Топа з Янай мяне не заўважаюць? Аддавай гульню і больш не падыходь да яе. Гэта ты адыдзіся далей. І нікому не гавары, што наогул калі-небудзь гуляла ў яе. Гэта моя гульня. Ой, хто гэта? На нашу феечку вельмі падобная. Толькі нараднікі незвычайныя. Гэта фея толькі быццам зачараваная. І мне так падалося. Ой-ой, трэба што-небудзь з гэтым рабіць. Давай. А не, яшчэ ведаеш што? Вось. Феечка! Феечка! Агу-гу-гу-гу! Спыніцеся, вы, хопіць рабіць сваё ом-мам-мам! Феечку, яна не спыняецца. Слухай, а давай яе напужаем, тады яна адразу зверне на нас увагу. Давай. Топа! Феечка! Працягвае свае ом. Ой, справа зусім складаная. Што рабіць будзем? Яна, а гэта не заразна? Нават не ведаю. Усялякі выпадак, давай адсюль. Убяжы. Давай. Чуеце, як стала ціха? Ой. От. Ну, ось цяпер можна з вами і пагаварыць. Топа, здаецца, з нашай феечкай усё цудоўна. Яна спецыяльна нас за нос вадзіла. Толькі навошта? Феечка, прывітанне. Вы ў парадку? Так, а што са мной не так? Вы і тут сядзелі і рабілі. А, гэта я медытацыю праводзіла. Што? Мёда? Тацыю? Гэта вы мёду аб'еліся. Не медытацыю, а медытацыю. Толькі навошта яна вам? Дзякуй, што далі мне слова. А чаму вы дагэтуль маўчалі? Ну? І з намі не жадалі размаўляць. Я жадала, але вы так спрачаліся, што мяне не заўважалі і не чулі. А так гэта ўсё Топа. Ён на правілы гульні забыўся. Не, гэта ўсё Яна. Не хоча, каб я пераможцам быў. Ой, Што чула? што чула? Ось вы зноў раскрычаліся і нікога, акрамя сябе, не чуеце. Ой, яно само так атрымліваецца. А калі вы нікога чуць не жадаеце, і з вамі размаўляць не хочацца. А навошта вы омкалі? Лічыце, што я сама з сабой размаўляла, І чаму рабілі выгляд, што нас зусім не чуеце? бо вы са мной не жадалі павітацца. Топа, ну ты зразумеў, што гэта за цябе. Гэта ты павінна зразумець, што сама не хацела слухаць мяне. Што? Вы зноў пачынаеце. А хто з вас лічыць сябе самым выхаваным? Я! Не, я больш выхаваная. Тады давайте дамовімся. У самай гарачай спрэчцы вы будете слухаць адзін аднаго і заўважаць, што адбываецца вакол вас. Гэта значыць, мы павінны заўважаць, калі вы з'яўляецеся, і адразу з вамі вітацца. Усё правільна зразумелі. Ой, прабачце нас, феечка, што мы з вамі не адразу павіталіся і за тое, што мы вас пужалі. Я доўга крыўдзіцца на вас не магу. Вы ж у мяне кемлівыя і ўсе памылкі зразумелі. Вядома, зразумелі, Феечка. Ну тады давайте разам глядзець мультфільм. Давайте.
Ну а зараз усім маленьким час мить тварики, чистіть зубки і кластися спать. А потім глядіть самі цікаві сни. Я побіг. Добраніч, сябри. Чекай! І чаровних усім снов. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лески, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай.